деткам нашим з Европы и Америки переклал перекладчик Лимерки. Некоторые из них доведут вас усіх, спадзяюся, до полной истерики. Присвящение. Праправнукам, праправнучатым племенникам и племенницам Эдварда, 13-го графа Дерби, присвящается эта книга с малюнками и вершиками, что в большинстве были накресленные, да и складенные еще для них батьков, ихним автором Эдвардом Лиром. Жил на свете один старый дед, что казал: «У моей бороде кураня, тетя рук, две совы дыжал рук, гнезды звили себе. Знаешь ли, где?» Молоденькая пани парайдешь пацеруя при полном параде. Я найде на катурнах своих миниатурных далмацинов выгуливать парайде. Жил на свете старый дед Носач, что казал: «Дороженький, пробач, али нос мой короткий, а все иншее плетки». Так казал той старый дед Носач. На горы жил неурыбсный старый, чтоб не высадил хвилины три, и в старые годы бегал туды-сюды у строях бабтиных с давней поры. Одна панечка, чий капелюшик потерпел от цікавості птушек, кажа: «Хай ты с горы! Усе птушки с горы могут сесть на мой капелюшик!» Бабка панечки родом со Смирны мела нора во всім тихомирны. Унучку з'їсти хотіла, а літає крутеля дала котку бабулі со Смірни. Жив аднойчы старий дед учили, этикету його не вучили. І он на сходнях сядзеў, груші і яблыкі ел, той агідны старий дурань счылі. Некий дзивный старый дзесьці был, який у гоно несупынно лупил. Люди скардзяцца: «Кинь, ты еба арлекін, ты уже усім перапонки адбіў». Некім разом спадарыня з чэрці, хоць верці, а хоць не верці, правяла вы крунтас, праз двайны раваранс правалілася ў яму. Дзе чэрці. Быў дзядок, да каго пачала ў віцці дрэва чапляцца пчала. «Што, — гавораць, — гудзець?» Ён: «Не можна сядзець, гэта звер нейкі, а не пчала». Быў стары, які граў на жалейцы. Змейка ў бот яму здолела ўлезці. То каб змейку прагнаць, стаў ён песенькі граць. И пришлося послухаться змейцы. Жила бабця, чье подбородзе, як иголка было по природе. Настрюша которая, яна для аудитории гарф ладзіла им при наводзе. Жил калісьці дзядок у Кілкені, что ніколі не меў болей пень. Дык на гэтыя сродкі набываў мёд салодкі і цыбулю той неслух з Кілкені. Дзед быў неяк, чыім калыскаю была іскія. З кокані віскамі, пад валынку і пад джыгу, ды бутэлечку джыну ён славутай зрабіў сваю іскію. Сеў у човен, што быў у хляву, стары дзед, і крычыць: «Я плыву!» А ему люди: «Дзе ж пень стары ты плывеш?» Той со скрухи згубил голову. Молодица жила в Португалии, что была усхваливанной хвалями. Она хвали спрышала, поглядела и сказала, что не з'едзе в житці с Португалии.
Некий дзедства гадов из Молдовы на столе спать завжды был готовы, як мажчымасць была. Дык ён шусь до стола, гэты дзед жартаўлівы з Молдовы. Старажытны дзядуля з Мадрасу меў асліцу, асліца ў акрасу, але доўгіх вушэй ён баяўся, як змей, што згубіла дзядулю да часу. Найстарэйшая ў ліцу мышкралямі валасы аздабляла каралямі. А сядала на крэсла, джэм з'ядала за грэста ў адпаведнасці з ёнай маралею. Жыў у горсце стары. На бяду піў стары без патрэбы ваду. Яму кажуць: «Не лопні!» Ён смяецца: «А што мне? Лад жыцця я здаровы вяду!» Быў адзін малады хлопец скрыту, у апрананні пазбаўлены спрыту. Іншым людзям на смех ён залазіў у мех, што пярэстага быў каля рыту. Жыў на выспах старэнькі дзівак, што ўсміхаўся ўвесь час проста так. Труляленку спяваў і на скрыпацы граў той зычлівы старэнькі дзівак. Жыў аднойчы стары дзед у будзе, што паводзіў сябе як аблудзе, дык кавадлам сабе зарабіў па ілбе, больш сябе так паводзіць не будзе. Жыў на свеце стары калюмбіец, калі смагу меў, піва любіў піць, ды адзін куфаль піва быў нагрэты жахліва. Піць яго не схацеў калюмбец. Адна доркінгская маладзіца у шлях надумала снарадзіцца. Толькі вылезла з хаты і назад, бо стракаты капялюшык нядобра глядзіцца. Жыў стары, што наіўна даў веры, быццам ён зачыніў добра дзверы. Ды пакуль ён быў хроп, з'елі ўвесь гардероб пацукі, падмануўшы да веры. Жыў калісьці дзядуля адзін, што ў слівовае вэсце хадзіў. Кажуць: «Сшытае добра?» Ён: «Прыблізна як торба», што прысутных прыводзіла ў здзіў. Жыў ва ўрэкінгу дзед, чые боты заглушалі рыпеннем грымоты. Дык пыталі яго, небараку таго: «Скажы нам, носіш боты з чаго ты?» Маладзіца адна мела вочы. Гэта ейны казыр быў дзявочы. Як іх вырачыць дзе, налякае людзей. Бачыць іх мала хто быў ахвочы. Маладая дзяўчына, нарвежка, сярод звернага села прамежка. Прышчынілі яе, яна песні пяе. Дзе цвярдзейшага знойдзеш, арэшка? Жыў калісьці стары дзед у Вене. Чай ад голаду піў, як збавенне. Акрамя гэтых сродкаў піў гарбату з рамонкаў. Вось як жыў той паскуднік у Вене. Нейкі пан меў дзівацкія звычкі. Ён трусоў паглынаў невялічкіх. 18 іх жэр, зелянеў як фужэр, ды і пакінуў ганебныя звычкі. Жыў у дуры стары. Нейкім чынам з дура полем ён бег канюшыным. Ды бамбізы шмялі, яму нос папяклі. І пабег ён дамоў такім чынам. Адзін дзядзька старэнькі з Марселю меў шмат дачок. Тыя ўсе мелі вэлюмы. Колькі рыбак спаймалі, на талерку паклалі, ды паслалі ў Марсель, каб татуля еў. Далікатны стары жыў у Кадысе. Памагаў кожнай пані ён з радасцю.
а проводив дочку, дык звалился в раку и назаужды развитался со старостью. Жил дедуля старый у месте Бейсингу, что разумник был перший по рейтингу. И он коняку знайшоу, ды уцёк стремглоу от дурного насельництва Бейсингу. Жил аднойчы дзядок у Квебеку. Жук жыцця не даваў чалавеку. Не казыч маю шыю, а то шылам прышыю. Злосна роў той дзядуля з Квебеку. Быў стары адзін некалі ў фівах, у мазгах у якога быў вывіх. Бачыў ён з вышыні фівы ў далечыні, бо на пальму высокую выбег. Жила девушка недзе в Кувейте, что дзела на срэбнай флейте, и тому костяком, дядьковым парцюком, грала джиги на срэбнай флейте. Была неяк девушина, чий нос ёй до кончиков ботов дорос. Наняла я на недзе непахисную ледзи, каб той нос хтосьці спераду нёс. Быў аднойчы стары ў Апулеі, з чыіх выбрыкаў людзі шалелі. Ён меў 20 сыноў, што карміў зноў і зноў толькі хлебам дзівак з Апулеі. Жыў калісьці стары з качаргой, што свой твар размалёўваў ахрой. Яму кажуць: «Ты даў!» Ён ім не адказаў, а ўваліў ім па ілбе качаргой. Жил у празе дзядок. Неспадзеўна ён чумой захварэў безнадзейна. Далі масла яму і прэч прагналі чуму. Гэткі сродак той быў чарадзейны. Жыў на поўначы дзед турнаваты, які ўпаў у ваду для гарбаты. З дапамогай вуды быў дастаны з вады, ды адпраўлены тут жа да хаты. Жыў у мольдзе дзядок, які з моладу не выносіў парыядаў холаду. Дык пазышваў мяхоў, пуху, пёраў, імхоў, каб захутацца імі ад холаду. Недаложны дзядуля з Непалу упаў з каня ў цяжкім прыступе шалу. Хруснуў ён напалам, ды пашчасціла нам склеіць клеем дзядулю трывалым. Быў адзін сляпы дзед у абруцы, што не мог сам абуцца і разбуцца. Кажуць: «Бачыш нагу?» Ён: «Сказаць не магу». Браў сумнеў таго дзеда з абруцы. Марнатраўны стары жыў на родасу, што з рапухамі і жабкамі ходаўся. Яму слалі кузіны гэтых жабак тузіны. Ім за гэта плаціў дурань з родасу. Назіраў дзед старэнькі ў пару, як гатуе бабуля пюру. І знянацку стары апынуўся ў пюры. Нябарака старэнькі з пару. Жыў старэнькі дзядок у маврозу, што на дыбках хадзіў ад склярозу. Хоць казалі старому: «Ішоў бы лепей дадому ты, стары недарэка з маврозу!» Да адной маладой італьянкі заляцаліся ўсюду каханкі. Яна лезла на дрэвы і там заводзіла спевы. Так бянтэжаць людзей італьянкі. Быў аднойчы дзядок у багеміі, шчасны бацька дачушкі Эўфемі. Але замуж яна выйшла за галгана, што азмрочыла дзеда з багемі. Жыў стары ля вулкану Везувія, вывучаў стары творы Вітрувія.
Том огонь знішчыў вялікі, і тады да бутэлькі пацягнула старога з вазоя. Жыў на свеце стары з мысагорну. Белы свет стары бачыў як чорны. Ён накрэсляць адзеў, пакуль не засмярдзеў той гаротны стары з мысагорну. Як наступства ментальнай слабасці, бабка ўлезла ў калючыя зарасці. Сук падраў ёй сукенку, што старую паненку назаўсёды пазбавіла радасці. Жыў на востраве Корфу нязгрэба. Ён не ведаў, чаго яму трэба. Бегаў сюды туды, аж настаўся руды той стары раззлаваны нязгрэба. Жыў стары адзін, недзе на поўдні. Рот ягоны заўсёды быў поўны. Толькі раз, калі еў, ледзь ён быў не саблеў, як пад нос глыну рыбіна ў поўны. Нейкі дзед, чыёй вочы найніл быў, сабе пальцы пілой паадпільваў, калі чысціў пазногці, і сказаў: «Трэба, хлопцы, быць з пілой пазногцевай пільным». Быў у Рэймсе ўжо немалады дзед, што сніў безліч рознай жуды. Дык каб ён не захоп, яму пхалі сіроп з пірагом, не дай Божа бяды. На адной назе стаў дзед з крамэра, дый у голас зачытваў з гамэра. А зрабіўся як сноп, у ваду тады хоп, так загінуў аматар Гамера. Жыў адзін чалавек стары ў троі, што трымаўся на брэндзі ды солі. Іх ён з лыжачкі сёрбаў, калі месяц азорваў маляўнічыя ўскраіны трой. Жыў у горадзе дзі дзед ліхі, што цярпеў ад назолы блыхі. Ён сказаў: «Прымем меру». Тут прынеслі сякеру, аб чым дзед шкадаваў больш блыхі. Жыў калісьці стары дзед у дандзі, што на дрэве гняздо сабе зладзіў. Ды яго крумкачы пачалі там таўчы, і ён крыкнуў: «Вяртаюся ў дандзі». Жыў у трынгу стары. Бы дзіцёнак, ён павесіў у носе пярсцёнак. І ўвесь чэрвень месяц пазіраў ён на месяц з захапленнем, нібыта дзіцёнак. Дзед на выспе жыў, дзесь на адрыне. Зачыніў сваю жоначку ў скрыні. Тая енчыць: «Пусці!» Ён: «Ніколі ў жыцці, яно пройдзе ў цябе ў гэтай скрыні». Гэты дзед з вышыні свайго кроку пазіраў на астатніх звысоку. «Са Стамбула ў Парыж хутка, дзед, дабяжыш, дастаткова адзінага скоку». Быў аднойчы стары дзед з Калькуты, што да ежы быў вечна прыкуты. Неяк быў бутерброд, ён запхаў сабе ў рот і удушыўся, стары шматпакутны. Дзед, што ўсеўся на тым табурэце, хадзіў некалі ў вэсце-пярэсце. Потым вэсту падраў ды сваячкам раздаў, смеючыся: «Бярэце, бярэце!» Быў стары, што спытаў сябе: «Як зрабіць так, каб адстаў гэты як? Можа сесці на зэдлік ды ўсміхацца, як зрэбнік? Гэтак, можа, злітуецца як?» Маладзенькую панічку з галу даганяў бык аслепла ад шалу. Яна выцягла зброю: «Хто там прэцца за мною?» І быка не на жарт напужала. Стары дзядзька ў мястэчку Уайтхэйвен
с крумкачом танчыў польку бы певень. А скачы не скачы, а скакаць крумкачы не майстры, думаў цэлы Уайтхейвен. Стары дзед меў у Лэггорне дом і маленечкі быў нібы гном. Так што нейкага дня, нібы воўкам ягня, быў ён жэрты малым шчаніком. Жыў аднойчы дзядуля ў газе, што ад месяцу быў у экстазе. На надзьмутым шары лётаў ён у гары, зацікаўлены месяцам блазен. Стары дзядзька, некуль з Ямайкі, стаўся мужам адной хрысціянкі. Тая: «Лепей жыць з чортам, чым з табой такім чорным», што збянтэжыла дзядзьку з Ямайкі. Дед у даттані ёсць з галавою, быў узак альбо гузік балою, таму ён на яе свой парык надзяе, ды па даттані лётае з ёю. Адна цётухна з горада Тыру умела добра мятлой месці ліру, так што гук чысціні дасягаў глыбіні на пацеху насельніцтва Тыру. Нейкі дзед раззлаваўся быў. «Цыц! У кусце гэтым птушка сядзіць! За такой трапязы, што ў 4 разы больш куста, у каторым сядзіць!» Жыў на ўсходзе шмат дзедны стары, што сабраў іх усіх на пыры. Але гэтыя прорвы з'елі ўсё ў лучна морквы, ды трымалі сябе, як звяры. Жыў адзін стары дзед на Камчатцы, што сабаку меў. Іншым спрачацца ў валтуханні з ім сорам, як што той быў узорам у ўсіх тлустых дварнях на Камчатцы. Жыў дзядок там, дзе бераг журботны, і сядзеў на слупе бестурботны. А калі прыйшла сцюжа, напалохаўся дужа, ды крычаць пачаў: «Я тут голодны!» Жыў стары чалавек у Бангоры, што ніколі не быў у гуморы. Боты ён раскідаў і падаць загадаў на абед карані мандрагоры. Жыў адзін барадаты дзядок. На кані ён быў вельмі яздок. Хоць крычалі наўкола: «Зараз грымнецца долу ты, стары барадаты сваршчок!» Неўтаймоўны стары жыў на захадзе, што не сеў адпачыць ані раз хаця. Дык на носе і на сківіцы ён стаяў, каб не скінуцца, і нагамі ў паветра размахваўся. Быў калісьці стары дзядзька ў Эдарві, аб паскудстве якога ўсе ведалі. Па адным парсюку ён хапаў руку, бег у стрэнд, ды варочваўся ў Эдерлі. Адной паніцы з горада Троі мухі вечна псавалі настрой. Яна частку забіла, частку ў помпе ўтапіла, частку ўзяла з сабой да Троі. Жыў стары чалавек у Берліне, што танюткі быў нібы вяргіня. Быў аднойчы той дзед закатаны ў рулет, ды запечаны кімсьці ў Берліне. Жыў стары бестурботны гішпанец, што глядзеў на жыццё, як на танец, і залезшы ў фатэль, за фартэлем фартэль выкідаў той шляхотны гішпанец. Адна панішка, родам з Масковіі, так крычала, што дзеўкі вясковыя крык суняць не маглі, мо ніхто на зямлі шчэ не чуў галаснейшага сковыту. Дзед скакаў каля звону. «Няўжо адчыніць мне не прыйдуць ужо?
Отчаканнясь вы, я стою ледь живы, я чувать моего звону няўжо. На вуду молоденькая вэлкі лешч без лускі патрапіўся вэлькі. Яна крыкнула: «Вось, які дзіўны ласось!» Здзіў вэлкі надзвычай быў вэлькі. Быў у чыдлу адзін стары злодзей, што нагамі сядзеў у калодзе, бо накраў парсюкоў, палітой парыкоў, ён заўсёды сябе так паводзіў. Жыла юная панічка ў Вэлінгу, што здзіўляла ўвесь свет сваёй веліччу. Не адно гукі з гарфы, але з возера карпы даставаць магла панічка з Вэлінгу. Дзед вялікага веку дажылы, успароў сабе шыйныя жылы. Кліча: «Жонка, ты дзе?» А яна: «Твою дзед смерць не перажывуць, старажылы». Быў адзін пажылы дзядзька з шэстару. Яму дзеці ўчынілі кшталт вестарну. Камні гэтых дзяцей наламалі касцей і настрой не ўзнялі дзядзьку з шэстару. У аднога дзядулі сава была, што выццём на той свет яго вабіла. Ён узяў піва жбан, ды залез на паркан. Піва лепей савы яго бавіла. Быў калісьці дзядок з места Грэтны, што зваліўся ў глыб кратра Этны. Яму кажуць: «Пячэ?» Ён крычыць: «Не яшчэ!» Той хлуслівы дзядок з места Грэтны. Маладзенькая ледзі са Швецыі закарцела па свеце пашвэндацца. Ёй патрэбны быў відан, ды праспала нявіда свой вакзал, ды вярнулася ў Швецыю. У маленькай дзяўчынкі з Маёркі была цётухна з прыту вавёркі. Яна бегала жвава, ды скакала як жаба, што здзіўляла дзяўчынку з Маёркі. Быў стары адзін з вострава Мальты, гаспадар вялікай дзікай малпы. Толькі малпа аднойчы дом спаліла ўночы, дык згарэў гаспадар тая малпы. Жыла неяк старая пражанка, таямнічая, як крыжаванка. «Это вашая вопратка?» Красамоўна і коратка: «Можа быць», адказала пражанка. «25 сыноў меў дзед са Спарты, ды дачку з імі ладзіў ён жарты. Слімакамі сілкуе, за вагою цікуе, дзед у гэтым павагі быў варты». Стаў дзядуля стары ў ваканіцы і не мае за што зачапіцца. Кажуць: «Дзеду, упадзеце!» «Не хвалюйцеся, дзеці, не ўпаду!» Дзед крычыць з ваканіцы. Была юная панічка недзе, што ўцякала ўвесь дзень ад мядзведзя. Астамілася трохі, падкасіліся ногі, стала дзеўка здабычай мядзведзя. Быў аднойчы стары дзед у Эмзу, што зваліўся выпадкам у Тэмзу. А як знойдзены быў, то даўно ўжо не жыў, не шыхоўны стары родам з Эмзу. Жыў аднойчы дзядуля, чый нос быў усіх птушак паветраных носьбіт. Толькі сонца зайшло, птушак як не было. Так што вольны ўначы ад іх нос быў. Была некалі панічка ў парме, што маўчанне захавала ў парта. Кажуць: «Чуеш нас, здыхля?» А яна толькі чмыхне, весці здзекі з яе было марна. Жыў дзядок адзін некалі ў бёртане, што адказваў заўсёды з вывёртамі.
на пытание «Вы что?». И он отказывал «Вы кто?». Это кпили из его люди у Бертоне. Был одной же дедуля с Аосты, что корову зубил и был злостный. Ему кажуть «Тяля, вон яна, межгаля, с тобой бавиться у хованки просто». Жил одной же старый в неким лесе, на одним молодцей Геркулесе. Да каб той был наедный, подкидал тады бедных мышанятов, спайманых у лесе.